Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін. На календары 27 жніўня. Сёння ў праграме вас чакае знаёмства з міжнародным кангрэсам, прысвечаным 500-годдзю беларускага кнігадрукавання, навіны культурнага жыцця замежжа і размова з мастацтвазнаўцам Мікалаем Паграновскім пра беларускі авангард. Не пераключайцеся. Пачнем з анонса. У верасні ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі зберуцца спецыялісты бібліятэк, музеяў, архіваў, навукова-даследчых арганізацый, адукацыйных устаноў, прадстаўнікі заканадаўчай сферы, распрацоўшчыкі і вытворцы праграмнага забеспячэння, тэхнічных сродкаў і інфармацыйнай прадукцыі на міжнародны кангрэс, прысвечаны 500-годдзю беларускага кнігадрукавання. Дарэчы, гэтая дата мае сусветную значнасць і ўнесена ў каляндар памятных дат ЮНЕСКО. Удзельнікі будуць абмяркоўваць пытанні, звязаныя з кніжнай спадчынай Францыска Скарыны і яго пераемнікаў. Да таго ж, у межах кангрэса адбудзецца святкаванне 95-годдзя з дня заснавання Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Да 210-годдзя з дня нараджэння вялікага мастака, музыканта, кампазітара, літаратара і педагога Напалеона Орды восенню ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі разгарнецца выстава «Напалеон Орда. Ілюстраваная энцыклапедыя краіны». Сёння складана адназначна сказаць, кім больш быў Напалеон Орда – мастаком альбо музыкам. У Еўропе яго ведалі як кампазітара, а для Беларусі яго малюнкі з'яўляюцца каштоўным адлюстраваннем мінулых стагоддзяў. Дзякуючы Напалеону Ордзе мы сёння можам убачыць і ацаніць увасобленыя ім шэдэўры дойлідства, якіх на зямлі ўжо даўно няма. 26 кастрычніка ў Мінску выступіць камерны аркестр тэатра Джузеппе Верді з Трыеста. Аркестр быў створаны ў 1944 годзе, а сваю цяперашнюю назву атрымаў у 1961. У калектыве прызнаныя музыканты міжнароднага класа, якія актыўна гастралююць па Італіі і за мяжой. У Мінск прыедзе 15 музыкантаў на чале з дырыжорам Фабрыцыо Фічура, італьянскім спецыялістам па музыцы барока. Падчас канцэрту прагучаць творы вялікіх Антонія Вівальдзі, Джакіна Рассіні, Джакамо Пучыні, Пятра Ільіча Чайкоўскага, а таксама сучасных кампазітараў Астара П'яцолы, Бенджаміна Брытана і Лероя Андерсона. Што цікавага адбываецца гэтым часам у музычным свеце, даведаемся з наступнага сюжэта. Гурт вечна маладога Джарэда Лета «30 Seconds to Mars» прагуляўся па вадзе, то бок выпусціў аднайменную кампазіцыю для будучага альбома. І пакуль крытыкі параўноўваюць стыль новай кампазіцыі з іх канкурэнтамі Imagine Dragons, фанаты гурта з Марсу папаўняюць YouTube-каверамі на песню. Сам Лета пракаментаваў, што гэты сінгл гучыць як адкрыццё і ў той жа час з'яўляецца сімвалам пратэсту. Ён напоўнены спецыяльнай энергетыкай і падымае важныя пытанні і дыялогі пра тое, што зараз адбываецца ў свеце. Цікава, што на сваёй афіцыйнай старонцы музыканты ў асобным посце выказалі падзяку беларусам на нашай мове за актыўнае праслухоўванне. Трып-хоп-гурт «Анкл» выпусціў сапраўды доўгачаканы альбом «Дарога». Яна доўжылася для электроншчыкаў 7 гадоў. У запісе 8-га студыйнага прынялі ўдзел Марк Ланіган і Дані Харрысон, сын вядомага бітла, а таксама брытанскі фолк-музыкант Эска. Саліст адзначыў, што хацеў запісаць дыск, які б быў з аднаго боку одай мінімалу, а з іншага жыў бы сапраўдным Лонданам, месцам, якое неверагодна важнае для яго. Інді-гурт з Брукліна «Грізлі Бір» папоўніў сваю дыскаграфію 5-м альбомам. У пафарбаваныя руіны ўвайшло 11 трэкаў эксперыментальнага року, і меланхалічная псіхадэл-музыка расцвіла на альбоме на поўную. Ненавязлівыя простыя мелодыі сумяшчаюцца разам з вялікім арсеналам інструментаў ад ксілафона да духавых. Дыск ужо назвалі адным з самых чаканых запісаў лета. Працягваем наш культурны праменад. У галерэі Міхаіла Савіцкага разгарнуўся выставачны інтэрактыўны праект «Сустрэча з майстрам», прысвечаны 95-годдзю з дня нараджэння Міхаіла Савіцкага. На выставе прадстаўлены унікальныя жывапісныя і графічныя работы, кніжная ілюстрацыя, фотаматэрыялы, дакументы і асабістыя рэчы мастака з фондавых калекцый музея гісторыі горада Мінска. Да таго ж, увазе гледачоў прапануецца да прагляду дакументальны фільм пра Міхаіла Савіцкага, зняты ў 1996 годзе, а таксама аўдыёзапісы аднаго з апошніх інтэрв'ю мастака. Гурманам і проста цікаўным да нацыянальных страў розных народаў свету прапануем на гэтых выходных наведаць фестываль «Вуліца Ежа». Зоны фудкортаў з мноствам рэстаранаў і кафэ, а таксама народны фастфуд змогуць задаволіць гастранамічнае жаданне любога наведвальніка.
Акрамя непасрэдна самой ежы, ў рамках фестывалю публіку чакаюць майстар-класы, паказы мод, конкурсы і міні-атракцыёны, а таксама спартыўная пляцоўка. Да таго ж, таленавітыя неардынарныя вулічныя артысты будуць радаваць наведвальнікаў сваёй творчасцю на працягу ўсяго дня. Спяшайцеся, бо сённяшні фестываль закрывае летні сезон. У музеі гісторыі беларускага кіно разгарнулася выстава «Беларускі кінематограф 1920-30-х гадоў» у кінаплакаце. У экспазіцыі прадстаўлены болей за 30 паўнафарматных і паўнакаляровых рэпрынтаў кінаплакатаў да беларускіх фільмаў дадзенага перыяду, якія адлюстроўваюць асаблівасці савецкага кінаплаката 20-30-х гадоў мінулага стагоддзя, яго эвалюцыю ў сувязі з ператварэннем нямога кіно ў гукавое. Прадстаўлены работы Владзіміра Стэнберга, Максіма Літвака, Міхаіла Двугача і шэрагу іншых вядучых майстроў інтэрнацыянальнай плеяды мастакоў-кінаплакатыстаў, наватарскія падыходы і творчыя дасягненні якіх спрыялі прызнанню савецкага кінаплаката першай паловы 20-го стагоддзя унікальнай мастацкай з'явай сусветнага значэння. Музей «Замкавы комплекс «Мір» стаў ініцыятарам стварэння перасоўнага выставачнага фотадакументальнага праекта «Ігнат Дамейка. Тытан навукі». З дапамогай ілюстратыўнага і відэаматэрыяла праект расказвае пра асноўныя этапы развіцця асобы нашага земляка, сусветна знакамітага вучонага Ігнація Дамейкі. Выстава прысвечана 215годдзю з дня яго нараджэння. Дамейка – даследчык, геолог, мінеролог, мемуарыст, рэктар Чылійскага універсітэта і нацыянальны герой Чылі. Яго імя носяць вулканічны ланцуг гор у Андах, мінерал Дамейкіт, фіялкавая кветка, малая планета, шэраг аб'ектаў тапанімікі і грамадскіх устаноў па ўсім свеце. Далей у праграме накіруемся ў міжнародную вандроўку. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці сусвету. Паўсотні старадаўніх раяляў выставілі ў залах музея Масквы. Да рэвалюцыі аснова музычнай культуры Расіі фарміравалася не ў вялікіх канцэртных залах, а ў хатніх салонах. Раяль займаў цэнтральнае месца ў доме. Только вот сейчас подступает понимание того, что эти инструменты нужно восстанавливать, потому что на них музыка этих композиторов сочинялась, она звучала в их ушах этими звуками, и воссоздать ее, не модифицируя на современные залы. На выставе прадстаўлены інструмент пецярбургскай фірмы «Вірт». На такім вучыўся граць юны Пётр Чайкоўскі. Моцарт, Вівальдзі і нават Бетховен пісалі свае творы для інструментаў з больш далікатным камерным гучаннем. Постепенно становится все больше и больше железа в инструменте, и поскольку натяжение все время увеличивалось, то, соответственно, утяжелялась сама конструкция. Поэтому, конечно, на старинных фортепиано гораздо приятнее играть музыканту и не требует таких бешеных усилий, такого вот спортивного отношения к технике. Убачыць старадаўнія інструменты можна до конца лета. У гомельскім палацы Румянцевых і Паскевічаў яшчэ можна паспець завітаць на выставу жывапісу і графікі «Блакітныя вочы радзімы». У экспазіцыі прадстаўлены пейзажы Георгія Ніскага, Дмітрая Аленніка, Віктора Казачэнкі, Мікалая Палянкова, Анатоля Каплана, Валянціны і Марыі Ягоравых, Ігора Сямейкі, Владзіміра Кароткага, Тимофея Карлавага і іншых вядомых майстроў, у якіх адлюстравана прырода гомельскага краю, блакітныя рэкі і азёры. Вядомы беларускі мастак Сяргей Стальмашонак у сталіцы прадстаўляе гледачам 8 малюнкаў з італьянскай калекцыі. Галоўная страсць мастака – маляванне пазітыўных катоў. Кожны яго кот – гэта асаблівы характар ці сітуацыя, з якіх адразу бачна, адкуль мастак чэрпаў натхненне. Экспазіцыя «Італьянская палітра 8 колераў поўнага шчасця» прысвечана сусветнаму дню кошак, які адзначаўся 8 жніўня. Гэтым разам каты Сяргея Стальмашонка захапляліся работай піцара ў Рыме, пад гарачым сонцам марэм і частаваліся рыбай з грылю, гулялі ў ценю паркавых пальм вілы Дорэ Памфілі і упрыгожвалі сабой іншыя цудоўныя месцы Італіі. Выстава працуе да 30 верасня. У брэсцкім абласным краязнаўчым музеі зараз можна азнаёміцца з калекцыяй мінералаў са збору музея на выставе «Прыгажосць з нетраў зямлі». У натуральнай гістарычнай калекцыі музея захоўваецца больш за 1500 узораў мінералаў і горных парод. На жаль, усе іх прадставіць дагляду немагчыма, але ж большую частку ўсё ж такі можна ўбачыць.
Увазе наведвальнікаў прапануецца 518 узораў неапрацаваных каштоўных, паўкаштоўных, рудазмяшчальных і іншых мінералаў з розных куткоў зямнога шара. Нясвіжскі гісторыка-культурны музей-запаведнік Нясвіж на летні перыяд падрыхтаваў для наведвальнікаў праграму выхаднога дня ў палацы Радзівілаў. У свой юбілейны год гаспадар Нясвіжа, гетман Вялікага княства літоўскага князь Міхаіл Казімір Радзівіл-Рыбанька, запрашае гасцей акунуцца ў атмасферу святаў і забаў 18 стагоддзя. Кожную нядзелю публіку чакае асаблівая экскурсійная праграма з музычна-тэатралізаваным прадстаўленнем, а таксама магчымасць прыняць удзел у займальных гульнях для дзяцей і дарослых у цэнтральным двары. Спяшайцеся, сёння апошнія выхадныя летам. У мемарыяльным музеі майстэрні Зайразгура зараз ладзіцца выстава Уладзіміра Кулаў «Партрэт». Гэта рэтраспектыўны паказ партрэта і аўтапартрэта. Уладзімір Акулаў працуе ў розных жанрах – нацюрморт, пейзаж і кампазіцыі з сімволіка алегарычнымі сюжэтамі. Мы сустрэліся з мастацтвазнаўцам, куратарам дадзенай выставы Мікалаем Паграновскім і пагутарылі пра экспазіцыю і пра беларускі авангард 80-х гадоў мінулага стагоддзя увогуле. Николай Михайлович, здравствуйте. Выставка Владимира Акулова в Мемориальном музее Зайразгура – это хороший повод для разговора о белорусском авангарде 80-х годов. Но, насколько я знаю, понятие «белорусский авангард» в искусстве вовсе не существовало. Понятие «авангард» белорусский он есть, и многие еще из пионеров белорусского авангарда живы и здоровы. В первую очередь назову Акулова, до ныне работает активно. Живет и здравствует еще более старший товарищ Виталий Чернобрисов в городе Минске. Живут и здравствует Александр Сужев и Валерий Чукин. Это Витебский квадрат. Виктор Шилко работает, Николай Дундин работает активно. Здесь, в Орше, это Борис Иванов и Анатолий Журавлев. Это очень авангардный город. Я бы назвал сюда и Минскую группу, и МИГа-17. Я не говорю о массе других, которые выехали просто за границу. Речь идет о том, что он был, есть и будет всегда. Этот авангард. Говоря о белорусском авангарде, мы имеем в виду только географическую принадлежность или же отечественный авангард, он имел свои отличительные черты? В музыке есть общие какие-то черты, но есть и отличительные. И точно так же и у нашего белорусского авангарда. Те, кто вспоминает, что он живет в Беларуси, жил в Беларуси, он, естественно, выбирает в себя все, что мировое есть от авангарда, но какие-то отличительные черты все-таки проявляются. Это может быть в лицах героев, нюансы те, которые, на первый взгляд, даже не каждый может заметить. И это тоже есть отличительные черты. Белорусский авангард, конечно, не обрел такого широкого масштаба, как, например, Россия, но наши авангардисты, они выезжали часто в Россию и там общались с своими коллегами. То есть сам по себе белорусский авангард не менее интересен, чем российский. Вспомните 20-е годы прошлого столетия, такие имена, как Фальк, Добужинский, Малевич, Шагал. Они делали там художественную революцию, им это удалось. Насколько между определениями неофициальное и авангардное по отношению к белорусскому искусству 80-х можно поставить знак равенства? Все-таки есть разница. Официальное искусство – это прежде всего соцреализм был. И все, кто в этой сфере себя не проявлял как творец, считались белой вороной. Белой вороной также считались и авангардисты, и другая часть художников, которые не являлись авангардистами, но они тоже на злобу дня писали картины. А где все-таки можно было увидеть работы белорусских авангардистов? Были такие выставки, они, как правило, в домах эти выставки проходили. Либо был хороший период, конец 80-х годов, 6-я линия галерея была. Именно там они нашли хорошее место. Приняли эти работники политехнического института в этом здании. И они там много всяких интересных выставок сделали, которые потом гордились все белорусы. У нас был целый период, лет 8, наверное, это длилось. Николай Михайлович, спасибо вам большое за интересные разговоры. Ждем с нетерпением новых познавательных бесед. І на гэтым пакуль усё. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».